Кніга паўторанага закону, раздзел 13. Калі паўстане сярод цябе прарок, або той, хто кажа, што ён бачыць сон, і дасць табе знак або цуд, і споўніцца той цуд, што ён прадказаў, ды скажа табе сновидец: «Пойдзем за іншымі багамі, якіх ты не ведаеш, і будзем ім служыць», то не слухай слоў такога прарока або сновидца, бо выпрабоўвае цябе Господ, Бог ваш, каб даведацца, ці любіш ты яго ўсім сэрцам тваім і ўсёй душой тваёй, ці не. За Господам Богам вашым ідзіце, і яго бойцеся, і прыказанні яго пільнуйце, ды слухайце голасу яго. Яму служыце і да яго туліцеся. Прарок жа той або выяснитель сноў хай будзе забіты, бо гаварыў, каб адвярнуць вас ад Господа, Бога вашага, які вывеў вас з зямлі егіпецкай і вызваліў цябе з дому няволі, ды каб звесці цябе з той дарогі, якую табе загадаў Господ, Бог твой. Дык выкарані зло з асяроддзя твайго. Калі б хацеў угаварыць цябе брат твой, сын маці тваёй, або сын твой, або дачка, або жонка, якая туліцца да цябе, або прыяцель, якога любіш як душу сваю, таемна кажучы: «Хадзем і будзем служыць багам чужым», якіх ані ты не ведаеш, ані бацькі твае, з багоў усіх тых народаў, якія вакол цябе, або зводаль ад цябе ад аднаго канца зямлі да другога, не слухай яго, і не згаджайся з ім, і не слухай яго, ды хай не пашкадуе яго вока тваё, каб злітавацца і ўхаваць яго, але забі. Хай перш твая рука падымецца на яго, а потым кожны узніме руку. Укамянуй яго на смерць, бо хацеў адцягнуць цябе ад Господа, Бога твайго, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі. Каб увесь Ізраэль спалохаўся, чуючы гэта, і больш ніколі не чыніў падобную ліхоту ў асяроддзі сваім. Калі пачуеш у адным з гарадоў тваіх, якія Господ Бог твой дасць табе на пражыванне, як нехта кажа: «Выйшлі з асяроддзя твайго сыны Беліяла і адварочваюць жыхароў горада свайго і кажуць: «Хадзем і будзем служыць чужым багам, якіх ты не ведаеш», то распытай пільна і старанна правер праўдзівасць справы. І калі даведаешся, што праўду гавораць, і што такая брыдота робіцца ў асяроддзі тваім, то жыхароў гэтага горада выбі мечам і вынішчы яго, а таксама ўсё, што ў ім. Усю ж здабычу з яго збяры на сярэдзіну плошчы яго і спалі разам з самім горадам, і такім чынам знішчы ўсё для Господа, Бога твайго. І хай будзе ён вечна ў руінах, не адбудуецца больш. І няхай не прыліпне да рукі тваёй нічога з таго праклятага, каб Господ адвярнуўся ад абурэння гневу свайго і злітаваўся над табой і памножыў цябе, як прысягнуў бацькам тваім. Калі будзеш слухаць голас Господа, Бога твайго, пільнуючы ўсе прыказанні яго, якія загадваю табе сёння, каб рабіў тое, што прыемна перад абліччам Господа, Бога твайго.